Адзін, два, тры, чатыры. Адзін, два, тры, чатыры. О, скончыла практыкаванне. Рмаў, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Далучайцеся да маёй вячэрняй гімнастыкі. Вясна пачалася, трэба рыхтавацца да вулічных спартыўных гульняў. Добры вечар усім. Прывітанне, сябар. Бачу, ты зноў не ў гуморы. Што на гэты раз здарылася? Я пакрыўдзіўся. Ого, а хто цябе пакрыўдзіў, маленькі? Я яму зараз. Не яму, а ёй. Мяне, Рыся, вада пакрыўдзіла. Што, што? Вада? Менавіта. Не разумею, як гэта магло адбыцца. Ды вельмі проста. Я сёння выйшаў у двор. Было так прыгожа, сонейка ззяла і нават ужо крыху прыгравала. Сапраўды, надвор'е сёння было цудоўнае. Але пры чым тут вада, на якую ты пакрыўдзіўся, Рмаў? Слухай далей, Рыся. Я ішоў, падставіўшы тварык сонейку, заплюшчыў вочы і І што? зваліўся ў глыбокую лужыну. Аёечкі. Вось табе і аёечкі. Я прамок амаль па пояс, і замест таго, каб працягваць гуляць, мне прыйшлося бегчы дадому. Рмаў, правільна. У мокрым адзенні гуляць ні ў якім разе нельга, бо так можна і захварэць. Цяпер трэба сушыць і мае боцікі, і штаны, і куртачку. А ўсё гэтая агідная вада. Навошта яна на маім шляху лужыну стварыла? Буслік, думаю, вада тут ні пры чым. Як так? Рмаў, вада ж не сама з'явілася. Гэта снег растаў. Вось і атрымалася лужына. Ага, значыць, мяне пакрыўдзіў снег. Буслік, маленечкі, снег таксама ні пры чым. Чаму? Таму што, упэўнена, ён зусім не хацеў раставаць. Яму было добра ляжаць на зямлі. Проста сонейка прыпякло, вось ён і ператварыўся ў ваду. Угу. Значыць, мяне пакрыўдзіла сонца. Атрымліваецца так. І што ты збіраешся рабіць? Ну як што? Калі хтосьці пакрыўдзіў, з ім не трэба сябраваць. Вось і ўсё. Рмаў, і ты не будзеш сябраваць з сонцам? Не буду. І як гэта ў цябе атрымаецца? Ну, вельмі проста. Не буду на вуліцу хадзіць, калі яна свеціць. Ці буду ўвесь час насіць сонцаахоўныя акуляры і парасон. Рмаў, Буслік, штосьці ты не тое прыдумаў. А як мне інакш сказаць сонцу, што я пакрыўдзіўся? Усё я прыдумаў тое. Не ведаю, што рабіць з гэтым малым. Ён бывае такім упартым. Ах, трэба паклікаць таго, хто Бусліка зможа пераўпэўніць. Цімафей, калі ласка, хадзі да нас. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Цімафей. Буслік, як ты сябе адчуваеш пасля сваіх прыгод? Горла не баліць? Ну, дзякуй, Цімыч, я ў парадку. Толькі малы моцна пакрыўдзіўся, Рмаў. На каго? На сонца. О, вось дык справы. Спачатку Буслік думаў, што яго пакрыўдзіла вада. Так. Дакладней, лужына, у якой ён намок. Але Рыся мне растлумачыла, што гэта сонейка снег ператварыла ў лужыну. Вось я і зразумеў, што яно ва ўсім вінавата і пакрыўдзіўся. Рмаў, уяві, Цімафей, Буслік больш не хоча з сонцам сустракацца. Прыдумаў насіць сонцаахоўныя акуляры і парасон. Буслік, а як ты лічыш, ці можна пакрыўдзіцца на сябе? Ну, думаю, нельга. Але табе прыйдзецца зрабіць менавіта гэта. Гэта чаму? Таму што зваліўся ў лужыну ты па сваёй віне. Рмаў, дакладна. Буслік, ты ж сам сказаў, што ішоў з заплюшчанымі вачамі. Таму і не заўважыў лужыну. Ты, маленечкі, забыўся на самае простае правіла бяспекі. Трэба заўсёды глядзець, куды ідзеш. Так што прызнай сваю памылку, Буслік. Інакш табе прыйдзецца пакрыўдзіцца На вясну? Правільна, Цімафей. Гэта ж вясна зрабіла, каб сонейка прыгравала. Рмаў. Ой, не хачу крыўдаваць на вясну. Я ж так яе чакаў. Усё жывое чакала вясну. І кветкі, і дрэвы. І птушкі з жывёламі, бо вясна цудоўная пара. І ты наадварот павінен дзякаваць ёй за навуку, Буслік. Угу, бо яна нагадала табе важнае правіла бяспекі. Добра, што ты толькі ў лужыну зваліўся, Рмаў. Ой, дзякуй за тлумачэнне. Я прызнаю сваю памылку. Больш не буду хадзіць з заплюшчанымі вачамі. А вопратка твая да раніцы высахне. Не перажывай, маленечкі. Ой, дзякуй. Аказваецца, так лёгка і прыемна, калі ні на каго не трэба крыўдзіцца. Памятайце, сябры, заўсёды лепш быць у ладзе і з сабой, і з усімі вакол. Я гэта добра запомню. Вось і цудоўна. Ой, а зараз, можа, паглядзім мультфільм? Чаму не? Мы ж ва ўсім разабраліся. Рмаў, давайце глядзець. Ой. А зараз усім маленечкім час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў. Цікавых і сяброўскіх усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю.